Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Будзе Божая мне, спевам славу імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. Амінь. Будзе Божая ва мне, спевам слаўлю імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. Амінь. Будзе Божая ва мне, спевам слаўлю імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. На пачатак нумар 246. Слава Езусу, які жыццё мне даў. Слава, бо Ён толькі першы палюбіў мяне. Езус, толькі Езус Гасподзь мой. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Пане, успомні пра запавет свой і ніколі не забывай пра жыццё ўбогіх Тваіх. Устань, Пане, абарані справу сваю і выслухай просьбы тых, хто шукае Цябе. Падчас гэтай святой Імшы малюся аб здароўі і навяртанні і патрэбных ласках для Аляксандра. Перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх. Усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся. Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся. Хрысце, змілуйся. Хрысце, змілуйся над намі, Хрысце, змілуйся. Пане, змілуйся. Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Пана Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане, Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Езу Хрысце. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Амэн. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria. Усемагутны, вечны Божа, навучаныя Духам Святым, мы асмельваемся называць Цябе Айцом нашым. Узмацні ў нашых сэрцах Духа Твайго сыноўства, каб мы маглі атрымаць абяцаную спадчыну. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне Кнігі Мудрасці Саламона. Ноч вызвалення была прадвешчана айцам нашым, каб яны падбадзёрыліся, цвёрда ведаючы, якім абяцанням паверылі. Народ твой чакаў выратавання справядлівых і згубы сваіх ворагаў, бо праз пакаранне нашых праціўнікаў ты паклікаў і праславіў нас. Праведныя дзеці добрых патаемна прыносілі ахвяры і ў згодзе ўстанавілі боскі закон, каб святыя аднолькава саўдзейнічалі ў тым самым дабры і небяспецы, і яны пачалі ўжо спяваць гімны айцоў. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Шчаслівы народ, які Пан сабе выбраў. Шчаслівы народ, які Пан сабе выбраў. Радуйцеся Пану, справядлівыя, праведным належыць хваліць Яго. Шчаслівы народ, Богам якога ёсць Пан, народ, які Ён выбраў сабе ў спадчыну. Шчаслівы народ, які Пан сабе выбраў. Высока Пан над тымі, хто Яго баіцца, над тымі, хто спадзяецца на Яго міласэрнасць, каб Ён душу іх уратаваў ад смерці і накарміў іх у час голаду. Шчаслівы народ, які Пан сабе выбраў. Душа наша чакае Пана, Ён наша дапамога і абарона. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі, бо мы на Цябе спадзяёмся. Шчаслівы народ, які Пан сабе выбраў. Чытанне Паслання да Габрэяў. Браты, вера – гэта зарука таго, на што мы спадзяёмся, і доказ таго, чаго мы не бачым. Праз яе старэйшыя атрымалі сведчанне. Дзякуючы веры, паклічаны Абрагам паслухаўся і накіраваўся да месца, якое павінен быў атрымаць у спадчыну. Ён выйшаў, не ведаючы, куды ідзе. Дзякуючы веры, ён пасяліўся на абяцанай зямлі, як на чужыне, жывучы ў шатрах з Ісаакам і Якубам, сунаследнікамі таго самага абяцання. Бо ён чакаў горада, закладзенага на моцным падмурку, дойлідам і будаўніком якога ёсць Бог. Дзякуючы веры і бясплодная Сара насуперак старому ўзросту атрымала сілу, каб забачыць патомства, паколькі лічыла вартым даверу таго, хто даў абяцанне. Таму ад аднаго чалавека, і гэта ад адмярцвелага, нарадзілася так шмат, як зорак нябесных і незлічоных пясчынак на беразе мора. Усе тыя памерлі ў веры, не атрымаўшы абяцанняў, але убачыўшы іх здалёк і прывітаўшы, прызналі, што яны самі вандроўнікі і чужынцы на зямлі. Бо тыя, хто так кажа, паказваюць, што яны шукаюць айчыну. Калі б яны памяталі аб той, з якой выйшлі, то мелі б нагоду вярнуцца. Цяпер жа яны імкнуцца да лепшай, гэта значыць, да нябеснай айчыны. Таму Бог не саромецца, каб яны называлі яго сваім Богам, бо ён падрыхтаваў ім горад. Праз веру Абрагам, калі Бог выпрабоўваў яго, ахвяраваў Ісаака. Той, хто атрымаў абяцанне, прынёс нават адзінароднага сына, пра якога сказана: «У Ісааку назавецца патомства тваё». Ён лічыў, што Бог мае моц уваскрасіць з мёртвых, таму і атрымаў яго як правобраз. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Чувайце і будзьце ратаваныя, бо Сын Чалавечы прыйдзе ў тую гадзіну, калі вы не думаеце. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Не бойцеся, не бойся, малы статак, бо спадабалася Айцу вашаму даць вам валадарства. Прадайце, што маеце, і дайце міласціню. Зрабіце сабе торбы, якія не нішчацца, скарбы бязмежныя ў нябёсах, куды злодзей не пранікае і дзе моль не знішчыць. Бо дзе скарб ваш, там будзе і сэрца ваша. Няхай сцёгны вашы будуць падперазаныя і светачы запаленыя, а вы падобныя да людзей, якія чакаюць вяртання свайго гаспадара з вяселля, каб, калі прыйдзе і пастукае, адразу адчыніць яму. Шчаслівыя тыя слугі, якіх гаспадар знойдзе ў чуванні, калі прыйдзе. Сапраўды кажу вам, што ён падперавяжацца і пасадзіць іх, і, падышоўшы, пачне служыць ім. І калі ў другую варту і ў трэцюю варту прыйдзе і застане іх за гэтым, то шчаслівыя яны. Ведайце ж, што калі б гаспадар дому ведаў, у якую гадзіну прыйдзе злодзей, то не спаў бы і не дазволіў бы уварвацца ў дом свой. Будзьце ж і вы гатовыя, бо ў гадзіну, аб якой не думаеце, прыйдзе Сын Чалавечы». Тады сказаў Пётр: «Пане, гэтую прыпавесць расказваеш нам ці ўсім людзям?» Пан жа сказаў: «Хто ж ёсць верным і разумным аканомам, якога гаспадар паставіў над слугамі сваімі раздаваць ім у свой час меру хлеба? Шчаслівы той слуга, якога гаспадар, калі прыйдзе, знойдзе, што ён так робіць. Сапраўды кажу вам, што паставіць яго над усёй маёмасцю сваёй. Калі ж слуга гэты ў сэрцы сваім скажа: „Не хутка прыйдзе гаспадар мой“, і пачне біць слугаў і служанак, есці, піць і упівацца, то прыйдзе гаспадар слугі гэтага ў той дзень, калі ён не чакае, і ў гадзіну, аб якой не ведае, і жорстка пакарае яго, і спаткае яго лёс няверных. А той Слуга, які ведаў волю гаспадара свайго, але не быў гатовы і не рабіў паводле волі яго, будзе моцна пабіты. Той жа, які не ведаў і зрабіў вартае пакарання, будзе пабіты мала. З кожнага, каму дадзена шмат, пагнана будзе з яго, а каму даручана шмат, ад таго больш і запатрабуюць. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Пасля такой Евангеліі маё слова казання нічога не вартае. Трэба было сказаць «Амэн», сесці і параздумваць і услухацца, што тут Езус Хрыстос сказаў для нас, людзей, якія мы імкнемся, каб атрымаць якуюсьці узнагароду, а якую, гэта залежыць ад нас. Першыя словы, да якіх хачу аднесціся сённяшняе Евангелие, нам прапануецца даўжэйшая версія і карацейшая. Я прачытаў даўжэйшую версію, бо ў даўжэйшай версіі пачынаецца так. Езус сказаў сваім вучням: «Не бойся, малы статак». Не бойся, малы статак. Хто гэта есть малым статкам? Як не мы, хрысціяне, верующие люди. Великая куля земля, земляная, шмат людзей, а нас гарстка, кусочак тых, што па-сапраўднаму вераць, што па-сапраўднаму лічацца з Панам Богам і шукаюць гэтага Пана Бога. І таму сённяшняе другое чытанне з паслання да габрэяў расказвала і прыпомніла нам пра таксама аднаго чалавека, Абрагама, з якога вывеўся так вялікі народ. Абрагам, як памятаем, рызыкуе сваім жыццём, выходзіць са свайго набытку, з багаццю сваіх, і ідзе ў зямлю незнаную. Бо яго туды Бог паклікаў, і ён усё оставіў, не забраў з сабой дамоў. Бо гэта ж немагчыма, самі ведаем. Узяў шатры, як мы сёння пачулі, і ў гэтых шатрах вандраваў усё жыццё, спаў у шатрах, не пабудаваў свой добры. Чаму? Бо даверыўся Пану. Бо Пан яму сказаў, што тваё патомства будзе так лічнае, так вялікае, як мы сёння пачулі, як зямлі на берагу мора, гэтых крушынак, пясчынак, альбо як зорак на небе. Гэта я ўжо калісьці вам распавядаў, але так толькі хвілёва прыпамінаю. І глядзіце, чаму вера Абрагама узмацняецца. Ведаеце, калі? Тады, калі Абрагам уже па-людску сказаў, ну, па-нармальнаму, мае 90 гадоў, не вера яго падвяла, але розум: не удасца, не будзе ўжо з імі патомка. І ўжо згадзіўся з гэтым, што никакую не народзіцца, не споўніцца абяцанне. І тады Пан Бог прыходзіць. І тады прыходзіць і спаўняе абяцанне, што ў яго нараджаецца сын Ісаак, як памятаем. Але гэтым самым, калі нарадзіўся сын Ісаак, нараджаецца вера в Абрагама. І она узмацняецца настолькі моцная, што калі прыходзіць Бог і гаворыць: «Злажы свайго адзінароднага сына ў ахвяры», Абрагам нават не кудзіцца. Бярэ сына Ісаака і ідзе на вогнішча, каб яго спаліць, злажыць у ахвяры. Чаму? Бо ён тады зразумеў, я гэтага не разумеў, што для Бога няма рэчы немагчымых. Бо калі, каб нарадзіўся ў яго сын, калі ён быў яшчэ ў здаровым жыцці сваём, пэўным жыцця, та дзесьці бы гэта вера там яна пахіснулася. Але Бог дзейнічае ў такі спосаб. Дакладна ў такі спосаб, паглядзіце, з аднаго чалавека, з якога ўсе смяяліся, што ён уходзіць, оставляе дабытак, багацце сваё, Пан Бог выводзіць вялікі народ. Вялікі народ. Паглядзім на Ноя. Паглядзім, будуе статак, усе ходзяць, смяюцца, тыкаюць пальцамі, гавораць: «Дзе ты столькі вады тут знойдзеш?» Анекдоты рассказывают аднаму, что твой корабль никуда не плыве. Смяюцца да апошняга, калі уже трэба ратавацца, уже запозна. Уже вады больш, чым па калена накіравана. Уже не моя. Малы статак. Адзін чалавек ратуе некалькі чалавек, ратуе ўвесь свет, всё жыццё на зямлі. Пан Бог мае сілу. Паглядзім на Майсея, таксама незвычайны чалавек. Незвычайнае пакліканне яго, выхоўваецца на двары фараона, у такі спосаб ён туды трапіў, мы ведаем. Ну і в пэўным моманце бачыць куст гарашчы, які не згарае, і распачынае размаўляць з гэтым кустом. І што, как бы здаецца, што прыйшоў, сказаў: «Народ выбраны, я вас сёння выведу з няволі егіпецкай». І што, і пракліналі Майсея, памятаем. За то, что он пошел до фараона и сказал: «Нам трэба идти отдать поклон Пану Богу, сложить ахвяру». Фараон даведаўся, еще больше працы на этого народа наклал, еще больше абавязкаў. Так что народ глядзеў з ненавісцю на Майсея. А Майсей далей ішоў за вераю, бо паверыў у Пана Бога. І гэтая вера, которая, памятаем, правядзе народ выбраны праз пустыню. І народ выбраны, здаецца, ўжо павінен дзякаваць Пану Богу. А што мы чытаем? У кніге Лічбаў на гэтым тыдні мы чыталі, што народ наракае, гаворыць: «Там мы мелі цыбулю і часнок, было што есці. А паміраем з голаду. Паміраем з голаду». І зноў наракаюць на Майсея, а Майсей не паддаецца. Бо гэта вера яго вядзе далей. І да чаго даводзіць? Выправаджае сапраўдную свабоду народ. Да паклікання, да зямлі, з якой быў вырваны, на якую Пан Бог паслаў тады яшчэ Абрагама. Але памятаем, ну, гэта ўжо другая гісторыя, не буду гаварыць. Альбо, напрыклад, паглядзім на Еремія, прарока, якога Пан Бог паслаў абвяшчаць Божае Слова, нідзе абвяшчае, і шмат каму не падабаецца, і што робіць Еремія? Запакуюць яго ў бочку з соллю. Как памёр там. Святым Пісанні напісана: Еремій, калі яго з ім так чынілі, праклінаў дзень, калі яго нарадзіла мама. Але меў веру, што Бог з гэтага зробіць якоюсьці дабро. І Бог выправаджае з гэтага дабро. Меў такую вытачку. У катедры в Шаурт ёсць такая незвычайная мазаіка на падлозе. Гэтая мазаіка прадстаўляе лабірынт Тэзэнуша і мініятура. Што гэта за лабірынт Тэзэнуша і мініятура? Ён мае 260 метраў, дакладна па гэтых лініях, дорожках хадзіць, то 260 метраў. Была такая гісторыя, байка, легенда, можно сказать, Оля, не как легенда, что в одном из городов з'явіўся мініятур, опасный, вредный, пожрал и заключал наводзённый баран. Постановили выбудаваць лабірынт і яго туда заманіць. І ў гэтым лабірынце гэты мініятур жыў. Але каб ён не заключаў спакою, трэба было яго карміць, кармілі яго людзьмі. Людзей туда пасылалі, ён там іх пажыраў. І паўстаў тады Тэзэніуш. Тэзэніуш паўстаў і гаворыць: «Я вас вызвалю ад гэтага пушка. Я пайду яго і заб'ю. Але ёсць адзін мінус, што з гэтага лабірынту, нават калі я заб'ю, то я з гэтага лабірынту не выйду. І трэба знайсці якісьці спосаб, хто бы мяне з гэтага лабірынту вывеў». І была дачка караля, называлася Арыянна. І дачка караля сказала звычайную рэч, простую, людскую, смешную: «Возьми клубок нітак, завяжы нітку пры ўваходзе, калі пойдзеш, перадолееш, тады вернешся і будзеш жывы». Як гісторыя, легенда гаворыць, так учыніў. Навошта гэта мазаіка, хтосьці бы сказаў, у касцеле, у святыні, у катедры незвычайнай? Што яна мае паказаць? Мае паказаць і прыпомніць чалавеку, чым ёсць вера. Вера і ёсць такой нітачкай, якою мы дзесьці заплятаем у Пана Бога, і Ён нас вядзе. І калі якоесьці нешчасце, мы гэты клубок зматваем. Зматваем, каб і знову дайсці да точкі выхада, чым да Пана Бога, бо мы ад Пана Бога выходзім, і да Пана Бога мы пакліканы. Мы вельмі часта пра гэта не памятаем, але дзесьці ў жыцці загубляемся. Паскаль, матэматык, фізік, філосаф, тэолаг, шмат можна яму што прыпісаць, сказаў адну такую цікавую рэч, і я што вельмі важную. Сказаў так: «Фундаментам ёсць, как верыць у Пана Бога», і апісвае. Раскладвае гэта на чыннікі маленькія. Гаворыць: «Калі я веру ў Пана Бога, Так, я маю перспектыву новага лепшага жыцця, новага лепшага свету, несканчэннага, бо гэтая зямля зямская, яна мае канец дзесьці. Але несканчэнны свет, для якога я пакліканы, да якога паклікаў Бог. І гэта дае мне надзею, каб я ішоў наперад і змагаўся, і перадольваў розныя цяжкасці, і не паддаўся. Па-другое, гаворыць, калі я веру і няма Пана Бога, то я нічога не трачу. Што я трачу? Нічога. Логически и физически, физиологически можно сказать, правду сказать. Але мы ведаем больш, што Бог ёсць, бо мы з'яўляемся спадкаемцамі Езуса Хрыста, спадкаемцамі Бога. І мы маем гэтай спадчыны скарыстаць, каб дайсці да таго, да чаго мы пакліканыя. Карло Акутіс, это хлопчык благаслаўлёны. Калі быў з мамаю, яшчэ быў маленькага ўзросту, у катедры, у той катедры, там, дзе з'яўляецца Езус у лабірынце, праўда, там намалёваны як мазаіка неяк так, але ён вельмі хутка і спраўна, Бог яму даў такі талант, што па гэтаму лабірынце прайшоў туды і вярнуўся без ніякай там адной пробы. За першым разам яму удалося прайсці. І мама гаворыць яго: «Калі я ўбачыла, што сын так учыніў, да мяне прыйшло якоесьці святло Божае. І сэрца маё напоўнілася супакоем». І гаворыць, і ў гэтым супакоі я зразумела, што мой сын жыць доўга не будзе. І сапраўды, у 15 гадоў захварэе на цяжкую хваробу. Калі яго прывезлі ў шпіталь, сказаў маме: «Мама, я ведаю, што з гэтага шпіталя я выйду толькі мёртвым. Але я дзякую за ўсё, таму што я іду ў другую краіну. Гэтая краіна, яна мае несканчэнны вобраз. Бо гэтая зямля з'яўлялася толькі для мяне пілігрымкай, каб я дайшоў да таго, да чаго паклікаў Бог». Карло Акутіс небавом зробіць святым хлопчыка малога, які, седзячы на парталах інтэрнатовых, евангелізаваў увесь сусвет, які таксама заслужыў вялікай святасці, цела якога можна аглядаць на сённяшні дзень, такое, як жывое. Просім, браты і сёстры, каб мы, падобна як у гэтых апошніх словах сённяшняй Евангеліі, а той слуга, які ведаў волю гаспадара свайго, але не быў гатовы і не рабіў паводле волі яго, будзе моцна пабіты. Той жа, які не ведаў і зрабіў вартае пакарання, будзе пабіты мала. А затым з кожнага, каму шмат дадзена, ад таго будуць шмат чакаць. Ад таго, каму мала дадзена, ад таго таксама мала будуць патрабаваць. Амэн. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала. які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін і хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Сабраныя ў імя Езуса Хрыста, маем надзею, што нашы супольныя малітвы, якія цяпер узносім да Бога, будуць выслуханыя. Молімся за святога Айца, за біскупаў, прэзбітэраў, каб яны вялі ўсіх вызнаўцаў Хрыста да еднасці і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За ўсіх ахрышчаных, каб, пазнаючы Евангелле Хрыста, яны заўсёды выбіралі дарогу Божых запаведзяў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нарочаных, каб праз прыгажосць чалавечага кахання яны праслаўлялі Бога за яго дар і заўсёды былі вернымі яму. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нашыя сем'і, каб яны жылі ў супакоі і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За Аляксандра, просячы для яго здароўя і навяртання, а таксама патрэбных Божых ласкаў і благаслаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы ўмелі распазнаць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся яе выканаць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Наш добры Божа, мы верым, што Ты суцяшаеш сваіх дзяцей, якія звяртаюцца да Цябе ў шчырых малітвах. Дзякуем Табе за гэта праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Нумар 207. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, ты любоў мая, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, ты любоў мая, адзіная. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, прымі ласкава дары, якія Ты сам удзяліў Касцёлу, і сваёй моцаю перамяні іх у сакрамант, які дае нам збаўленне, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавечества нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан. Пана, благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана. Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным айцом Браніславам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, Супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які адпускаеш свету грахі, змілуйся над намі, змілуйся. Баранку Божы, які адпускаеш свету грахі, змілуйся над намі, змілуйся. Баранку Божы, які адпускаеш свету грахі, дай нам супакой, о, дай нам супакой. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Нумар 55. Thank you. Божа наш Ойча, няхай удзел у святой камуніі дасць нам збаўленне і ўмацуе нас у святле Тваёй праўды праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы. У панядзелак успамінаем святую Кляру Панну. 14 жніўня ў чацвер успамін святога Максіміліяна Марыя Кольбэ, прэзбітэра і мучаніка. 15 жніўня ў пятніцу урачыстасць Унебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Святыя імшы адбудуцца двойчы, у 8 гадзін раніцы і ў 15. Падчас святых імшаў адбудзецца благаслаўленне ўраджаю гэтага году. У гэты дзень кожны мае абавязак удзельнічаць у святой імшы і паўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Трывае месяц жнівень, у якім традыцыйна молімся ў інтэнцыі цвярозасці ў нашых сем'ях і ў нашай бацькаўшчыне. Наступная нядзеля, трэцяя нядзеля месяца, інвестыцыйныя ахвяры, прадназначаныя на будову. Ужо цяпер шчыра дзякую за вашу ахвярнасць. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дзякую за ахвяраванне на будову святыні, за спеў аправу літургічную, за прыбіранне капліцы тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзін дзяцей. Памолімся за Аляксандра, просячы для яго здароўя і ласкі навяртання, за дабрадзеяў перадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце міма дажджа, прыйшлі, не пабаяліся, што вы ўсе такія салодкія сказалі, але мы не з цукру, не растопімся, прыйдзем у касцёл. Вельмі добра. Прыміце Божае благаслаўленне, няхай на вас напоўніцца праўдай радасцю і супакоем. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Нумар 216. Танцую для яго, спяваю для яго, маё жыццё мне даў, святкуй паказаў, і світачу яго святы, калі яго спаткаў, яму я сэрца даў, жыцці знайшоў сэрца. І вядзе мой Бог на ўсіх маіх шляхах, трымае рука Твая, навучу спяваць і.